Будынкі як людзі. У кожнага з іх свая гісторыя, свой век. Што хаваюць яны за сваімі фасадамі? Даведаецеся, якім быў Навагрудак у розныя часы свайго існавання. Адчуйце гонар за свой горад і яго шматвекавую гісторыю. Забудова нашай гарадской плошчы сфарміравалася яшчэ ў 16 стагоддзі. І на працягу некалькі стагоддзяў яна называлася плошча рыначная, гандлёвая. Наша плошча мае выгляд неправільнага чатырохкутніка, і ад яе ва ўсе бакі расходзяцца 8 вуліц. Гродзенская, Міцкевіча, Паштовая, Замкавая, вуліца 1 мая, Мінская, вуліца Леніна і вуліца Савецкая. Па перыметру ўсёй плошчы стаялі гандлёвыя рады. Гандлёвыя рады былі пабудаваны ў першай палове 19 стагоддзя. Гандлёвыя рады былі з 4 бакоў падпёрты калонамі. Паміж калонамі быў уваход у лаўкі гандлёвыя. Крамы, якія знаходзіліся ў гэтых гандлёвых радах, у асноўным трымалі заможныя яўрэі. Тут прадаваліся не толькі прамысловыя тавары, адзенне, абутак, тканіна, але і прадукты. Гэта былі рыба, асабліва селядцы прадаваліся, малако, масла, сыры і гэтак далей. Сама плошча была вымашчана брукам, брукаваная. Базары на плошчы праходзілі 2 разы ў тыдзень. Это быў панядзелак і чацвер. Таму што ў выхадныя дні, ў суботу і ў нядзелю яўрэі, якія жылі ў Навагрудку, у іх быў шабат, а ў праваслаўных і ў католікаў была нядзеля, калі жыхары горада хадзілі ў царкву і ў касцёл. У базарныя дні сюды прыязджалі гандляваць сяляне з ваколіц Навагрудка. Яны ставілі свае падводы ў рад, і з гэтых падвод гандлявалі таксама тым, што яны прывозілі. Гэта былі яйкі, малако, сыры, тварог, іншыя тавары. Таксама маглі прадаваць вырабы з гліны, посуд, прылады працы драўляныя. Пасля таго, як сяляне прадавалі свае тавары, яны ішлі ў гандлёвыя рады, каб набыць сабе нешта, напрыклад, тканіну ці іншыя рэчы. Гандлёвыя рады былі разбураны падчас першай бамбёжкі ў 1941 годзе. На іх месцы былі пасаджаныя спачатку кампазіцыя з елак. Зараз на месцы гандлёвых радоў знаходзіцца кампазіцыя з хвойных дрэў.